Кнігі без літар на камунікат.орг. Аршанская вулица Короткевича «У часе и просторы». Эссе. Читаю я его 7 сакавіка 2021 года, так само на вулице Короткевича у доме 19. А говорить мы будем про дом Короткевича, які цяпер вулицы Короткевича 10. Гэта дапоўненая версія тэксту Орша вуліцы Короткевича, якая друкавалася у нумары 4 за 2020 год. Часопіс «Дзеяслоў». Частка первая. Теплый дом. Дом на улице Короткевича у Орши 10. В этом доме Владимир Короткевич написал первый вариант «Дикого полявання короля Стаха» и шмат вершаў. Драўляны дом, пабудаваны ў 1946 годзе, калі вуліца мела назву Ворошилова. Пазней космонавтаў, а цяпер Короткевича. Хто жыў у доме? Адразу пасля вайны ў доме жылі маці Владимира Короткевича Надзея Васильевна, бацька Семён Тимофеевич, сестра Наталья, сам Владимир Короткевич и племянница Раиса, дочка старейшего брата Валерия, які загинуў на фронте. У 1959 годзе памёр бацька Владимира Короткевича. У 1967 годзе маці пераехала до Владимира Короткевича ў Мінск. Племянница Владимира Короткевича Раиса, якую ў дзяцінстве звалі Ляля, на спартовых спаборніцтвах под Одессой познаёмілася з Юрыем Барабашам. Яны жаніліся, у іх нарадзілася 2 дзяцей, сын і дачка. Апошнімі гаспадарамі дома былі племянница Короткевича Раиса і яе муж Юрый Барабаш. Пасля смерти Раисы Юрый Барабаш жыў у доме адзін, памёр у 15 годзе, дом апусціў і перайшоў у спадчыну дачцы Барабаша Ірыне, якая прадала яго уладальніку сетку краму «Пятый элемент» Андрею Балабину. Дом Короткевича ускладзены руками бацькі пісьменніка ў 1946 годзе. Даваенны дом быў разбураны, сям'я не мела свайго жытла, вярнуўшыся з эвакуацыі. Гэты дом быў сапраўдным выратаваннем. Горад у цемры. Роман «Нельга забыть», ці Леониды не вернуцца да зямлі, кніга, дзе Орша апісаная з фотаграфічнай дакладнасцю, хаця большая частка дзеяння адбываецца ў Маскве. Бацькоўскі дом таксама падрабязна апісаны ў рамане. На ягоны тэкст варта арыентавацца, наведваючы Оршу і вуліцу Короткевичу. Твор мае падназоў. Раман амаль што сентыментальны. Першы раз ён быў надрукаваны ў часопісе «Полымя» у 1962 годзе пад назвай «Леониды не вернуцца на зямлю». Галоўны герой раману, амаль што сентыментальнага, прыязджае з Масквы ў родны горад, які ў рамане мае назву Востраў. Горад-востраў цалкам адпавядае Оршы. Горад пазнавальны ў дэталях, пачынаючы ад прывакзальнай плошчы да вуліцы, на якой героя Короткевича сустракае маці. Вось фрагмент рамана, які апісвае прыбыццё героя ў востраў Оршу, у цёплы дом. Гарбаты віядук перакінуўся цераз пуці ад агнём станцыі кудысьці ў цемру. У цемры глухка шапацелі галіны таполяў і рэдкімі жоўтымі кроплямі агнёў, што заблыталіся на маленькай плошчы за віядукам. Толькі ў адным акне аўтобуснай станцыі ледзь свяціўся цьмяны агеньчык. Ён ішоў вулкаю прадмесце, паўсонныя дамы ў захмараных дамах. Вуліца адным канцом упіралася ў галоўную вуліцу, другім Дняпро. Ён ішоў вельмі павольна, здзіўляючыся, як кожны раз, якімі маленькімі сталі дамы, якімі высокімі ў параўнанні з імі сады. Яшчэ здалёк, за 4 хаты, пачуў схваляваны радасна залесны брэх куртатага топса, калі ён штурхануў фортку і прайшоў алейкую да ганка. У адным акне загарэлася святло. Маці пачула брэх, адразу ўсё зразумела і ўстала. Ён не паспеў нават пазваніць, як дзверы адчыніліся. Маці стаяла перад ім пуховай хусціне, накінутай на плечы. Ён пераступіў парог. Позна ўвечары, засынаючы ў сваім пакойчыку, ён доўга слухаў подыхі начнога ветру, сачуў, як святло вулічнага ліхтара цьмяна скача паміж яблынь, пахаваных у снезе. Гэта была радзіма, роднае гняздо, тое, што нельга ўзяць ад чалавека хіба толькі разам з жыццём. Ён змежыў вочы, і ў зіхніценні вогненных плям паплылі перад ім абліччы. Яны таксама былі радзімы. Усе тыя, што адышлі, усе тыя, што яшчэ ідуць поруч, усе тыя, што яшчэ будуць. На сёння захаваўся дом, дзе герой Короткевича бачыў прарочыя сны, панадворак, алейка, дзе сустракае маці, захаваліся і ліпы,
шум у волях, якіх слухаў Караткевіч, вуліца захавалася, і кожны цікаўны прыхільнік творчасці можа прайсці маршрутам героя романа амаль што сентыментальнага «Нельга забыть, альбо Леониды не вернуцца да зямлі». Варта толькі прыехаць в Оршу. Лялька «Цар Ірад». Лялька «Цар Ірад» – самы загадкавы прадмет у наборы рэчаў у своеасаблівым рэлікварыі, які паказвае маці галоўнаму герою Владзіміра Караткевіча «Нельга забыть, альбо Леониды не вернуцца да зямлі» Андрэю. Паводле сюжэту лялька «Цар Ірад» – адзіная рэч, якую прабабка героя, жонка пакаранага смерцю паўстанца 1863 года, павезла ў высылку ў Сібір. На коўдрычцы ляжаў нейкі пажаўцелы рукапіс, некалькі дагератыпаў і фотакартак, бронзавы медаль, батлеечная лялька «Цар Ірад», жалезны пярсцёнак, яшчэ нейкія паперы, срэбны медальён. Адзін медаль быў за уціхаміранне, другі інсургенцкі, са зламаным крыжам і пагоняй. Неяк дзіўна было браць іх рукі, пацямнелыя сведкі даўніх страсцей, якія нікога зараз ужо не абыходзілі. А вось гэта добра, сказала маці, трымаючы на руцэ распяленага цара Ірада. Гэта была адзіная рэч, якую твоя прабабка павезла ў Сібір. Адзіны напавін аброднай зямлі. Ірад тапырыўся на яе руцэ зласліва з чорнымі вусамі, што амаль вылезлі ў выцэлай царскай вопратцы. Ён варушыў рукамі і схіляў галаву. Яго ледзь не адабралі ў тваёй прабабкі. Нейкі дурань з чыгуннымі мазгамі палічыў, што гэта антыдзяржаўны намёк. Яна наблізіла Ірада да сябе і зараз глядзела яму проста ў шкляныя вочы. Ірад замахнуўся на яе рукой. Бачыце, які злосны. Маці раптам зусім па-маладому засмяялася. Трэба будзе яго, Андрейка, пасля мяне музей здаць разам з усім. Космос. Падобна на тое, што назва вуліцы касманаўтаў падабалася Владзіміру Караткевічу. На пачатку 60-х далёкія сусветы вабілі. У героя романа «Леониды не вернуцца да зямлі» адбываецца дыялог пра космос з маскоўскім сябрам Янісам. «Ты паляцеў бы?» – спытаў Яніс. «Хоць сёння. Гэтая самота, гэты боль, куды хочаш ад іх. Часам мне здаецца, што ад адной зямной непрытульнасці чалавек можа туды. Ды значна лепей жыць на вуліцы касманаўтаў, чым на вуліцы Варашылава, як перад гэтым называлася вуліца, якая шмат разоў мяняла назву. Кажуць, ні адну вуліцу ў горадзе не перайменоўвалі так часта. Паштовая, півавараная, Ігнатоўскага, Варашылава, півавараная падчас Другой сусветнай вайны, зноў Варашылава пасля вайны, косманаўтаў пасля першага палёту ў космос і, нарэшце, Караткевіча. 30 снежня 1961 года Владзімір Караткевіч піша верш «Вуліца касманаўтаў». Менавіта так, з вялікай літары «Касманаўтаў». У горадзе без тралейбусаў, над імклівай нямоўчнай ракой, на вуліцы касманаўтаў, хата маці маёй. На вуліцы касманаўтаў, дзе ўлетку бубняць шмялі, на самай мне любай вуліцы з усіх, што ёсць на зямлі. Пасталі дамы ў пажары каралавы харабін, 16 аднапавярховых і двухпавярховы адзін. А поруч з імі ўзносяцца над стромай садоў залатых велічных мак піўзавода і дом грамада глухіх. Вуліца касманаўтаў збягае ў лагчыну з гары, вытокі яе ў горадзе, вусці яе ў Дняпры. Направа дамы і крамы, і шызы коміна ў дым, налева Дняпро і абрывы, і аблокі над гэтым всім. З вуліцы касманаўтаў на срэбны гасцінны ніц нябёс. Дзякуй за адпачынак, сад зацвіў недарма. Я іду адсюль, я спяшаюся, дарозе няма канца, і недзе далёка свеціць, як забыты цёплы маяк, вуліца касманаўтаў, пустая калыска моя. У вершы Владзімір Караткевіч, як і ў рамане «Нельга забыть, Леониды не вернуцца да зямлі», зноў дакладна апісвае вуліцу, дзе стаіць дом яго сям'і. Нават колькасць дамоў указвае дакладна – 16 аднапавярховых і двухпавярховы адзін. Пра двухпавярховы я доўга думала, што гэта такое, і зразумела, што гэта кантора піўзавода, дзе знаходзілася дырэкцыя. Цяпер на верхняй частцы вуліцы Караткевіча ў Оршы захаваліся толькі 3 старыя прыватныя дамы. Нумар 10 дом Караткевіча, нумар 8 і 6. Гэта дамы, у якіх ніхто не жыве. На схіле да Дняпра 4 прыватныя дамы.
Ёсць солярные знаки на улице Короткевича в доме номер 6, где никто не живет. Вуліца 50-е гады. Гэта ўспамін. Пра вуліцу Караткевіча на той час імя Варашылава з 48 по 53 год распавядала моя маці, безручка Ірына Петровна. Аповед тычыцца часткі вуліцы ад перакрыжавання з вуліцы Леніна да схілу да Дняпра. Пра частку вуліцы, якая на схіле, асобны аповед. Перакрыжаванне сучасных вуліц Ленін і Караткевіча. Раней тут былі дамы і гароды. Гаворыць Ірына безручка. Паварот да першай школы. Там стаяла калонка, да якой мы хадзілі па ваду. Потым стаяў драўляны будынак, частка з якога была двухпавярховая, частка аднапавярховая. У гады майго дзяцінства ў частцы будынка знаходзіўся рэстаран, а частка кантора ваенгандлю. Пэўны час там была майстэрня па пашыве адзення. Мне там пашылі дзіцячае паліто. Там таксама жылі некаторыя супрацоўнікі ваенгандлю, напрыклад, Чатарыкіны. За будынкам было пустое месца. Гэтае пустое месца працягвалася да Леніна. Да таго дому, дзе жылі мы пасля вайны, пакуль не пабудавалі свой дом на беразе Дняпра. Дом, дзе мы жылі пасля вайны, габрэйскі дом на дзве паловы з параднымі выхадамі на вуліцу, якія на той час былі зачыненыя. І ў адну частку дома вярнулася сям'я, якая павінна была там жыць, Аронавы, а гаспадары другой паловы, напэўна, не выжылі. І гэтая палова дома была дзяржаўная. І дзяржава выкарыстоўвала палову дома. Мы там жылі пэўны час яшчэ з адной сям'ёй. Там была вельмі вялікая кухня і 2 пакоі. Кухня адным бокам выходзіла на вуліцу Леніна, там быў зачынены парадны ўваход, а другім бокам у двор. Цырульня, якая стаяла паміж ваенгандлем і домам, з'явілася пазней. З'явіўся невялікі будынак, у якім рамантавалі абутак, і месцілася цырульня. Але гэта было не адразу пасля вайны, а пазней. Потым быў дом, які 2 вокнамі выходзіў на Леніна. Ён стаяў не ўздоўж, а ўпоперак. Звычайны прыватны аршанскі дом. А потым быў дом, дзе было шмат людзей, дзяцей, барак. Там людзі атрымлівалі пакоі для жытла, а потым піўзавод. Памятаю дом Лосевых, гэта была інтэлігенцыя, Лосеў настаўнік. Потым жылі Спадабаевы, таксама настаўнікі. Быў дом, дзе жыла рудая жанчына, у гады майго дзяцінства яе былі індыкі з грабянямі, страшныя, яны выходзілі на вуліцу і былі вельмі страшныя. Потым былі Бакуневічы ці Бакуновічы. Таксама дом стары стаяў. Гэта ўсё з гэтага боку паміж сучасным радзільным домам і сучаснай вуліцай Леніна. На месцы радзільнага дома быў дзіўны Г-падобны дом-барак і пустое месца яшчэ. Да рэвалюцыі гэты барак належаў нейкай супольнасці, ці то талстоўцаў, ці то нейкай іншай рэлігійнай супольнасці. А ў гады майго дзяцінства там людзі проста атрымлівалі жытло. Там жыла моя сяброўка Валя, калі была маленькай дзяўчынкай, пакуль яны не пабудавалі свой дом за Дняпром. Яна распавядала, што там былі вялікія глыбокія сутарэнні, а прастора была Г-падобнай, і другая палова барака падыходзіла да стадыёна. Яшчэ там быў кеч, гаспадарчая арганізацыя, звязаная з войскам. У кечы працавалі сябры нашых бацькоў Верам'ёвы, якія пасля пераехалі ў Мінск і жылі ў доме пад Шпілем. У годы майго ранняга дзяцінства яны працавалі ў кечы. Але там былі не жылыя будынкі, а тэхнічныя, гаспадарчыя. Я памятаю, калі я заканчивала першую школу, можна было ісці са школы наўпрасткі праз стадыён дадому. Першая школа ў гады майго дзяцінства была не проста школа, а яшчэ і жытлом. Там жыў дырэктар школы Чарняк, які быў сябрам майго таты, высокі, весёлы, кучаравы мужчына. Калі я была зусім маленькая, яны жылі ў самой школе. І там жа была нейкая невялікая крама. У цагляны будынак, дзе быў тады суд, прывозілі злачынцаў і незлачынцаў. Гэта быў дзеючы суд. А яшчэ там быў дом Трусевіча, рэпрэсаванага святара. І да дома была прылепленая прыбудова. У ёй жыла жанчына, у якой была каза. Я памятаю, каля школы на слупе былі наклееныя абвесткі, і каза іх аб'едала. А яшчэ каля гэтага дому быў бэз, і ў зарасніку бэзу валун. Ён падзяляў наш гарод і іх. Гарод гэтага дому ішоў да Дняпра некалі. Калі я была маленькая, пайшла агародамі да Дняпра, гарод наш, гарод Трусевічам, потым я магла прайсці на прасткі. Не было тады школьнага стадыёна, былі гароды без агароджы. І так я прайшла, так дайшла да ракі,
А рабіла я так не аднойчы, раз правалілася ў ваду і прамачыла валёнкі. На месцы нашага будучага дома былі акопы. На схіле дом Ральцевічаў, сын старэйшы, які стаў вядомым мастаком-графікам. Вуліца 60-е гады. Пра вуліцы імя Владимира Караткевича Воршы, на той час космонаўтаў, пачатак 60-х, распавядае Людмила Безлучка, моя родная тетка. Аповед тычыцца часткі вуліцы ад перакрыжавання з вуліцай Марата да Леніна і ад Леніна да схілу да Дняпра. Цяпер у верхняй частцы вуліцы Караткевича Воршы захавалася толькі 3 прыватныя дамы. Гаворыць Людмила Безлучка. На пачатку 60-х на нашай вуліцы было шмат настаўнікаў. Вуліца настаўнікаў. На рагу вуліц Марата і цяперашняй Караткевіча месціўся маленькі дамок, у якім жыла сталага ўзросту жанчына Саковіч. Была я настаўніца, памятаю, да яе яшчэ ўнучкі прыязджалі. Пасля ішоў дом Караткевіча, з гэтага дому я памятаю яго маладую пляменніцу, якую ўсе звалі Ляля. А пасля ішоў дом, які цяпер купіў разам домом Караткевіча прадпрымальнік з 5-го элемента. Там жыла сям'я Беразы. Гэта быў медык, мамін калега, і он таксама ў санстанцыі працаваў. У яго была жонка і дачка, якая недзе жыла ў Маскве. І калі Бераза памёр, жонка пераехала да дачкі. Наступны дом быў цётак Эдзіка Алейнікава, майго аднакласніка. А за іх домам быў дамок Званкоўскіх, мужа і жонкі. У іх быў вельмі добры кветнік. Тады мала ў каго былі добрыя кветнікі, а ў іх былі тюльпаны, нарцысы, бэс. І найбольш яны ганарыліся жоўтымі тюльпанамі. Гэтая сям'я мяне цікавіла. Яны вылучаліся на фоне іншых, былі вельмі інтэлігентныя людзі. Ужо не працавалі і ён, і яна, і выглядалі неяк інакш, вельмі культурныя. А за іх домам адразу ішоў піўзавод. Піўзавод знёс іх дом. Піўзавод планаваў пашырацца, а потым так і не пашырыўся. Планавалі спачатку ўсю верхнюю частку вуліцу зносіць, але спыніліся на дамку Званкоўскіх. А калі перайсці на другі бок ад піўзавода, дзе да апошняга часу захоўваліся вялікія тоўстыя бярозы, якія ўжо спілавалі, там быў куст бэза, які таксама доўга знішчалі і вынішчылі. Гэтыя бярозы раслі каля дома Лосева. Лосев быў настаўнік матэматыкі, карэнні ў яго былі з Дуброўна. Жонка ў яго памерла, засталіся 2 дачкі. Адна з іх скончыла жыццё самагубствам. Яна вучылася ці то ў Маскве, ці то ў Ленінградзе. Была вельмі модная, прыгожая дзяўчына. Пасля Лосевых жылі з Падабаевы. Ён быў настаўнікам біялогіі ў 7-й школе. У яго ў доме быў асобны пакой увесь в кветках. У іх была вялікая сям'я, 7 дзяцей. Маці ў іх таксама мела настаўніцкую адукацыю, але не працавала. Карову яны трывалі, пасвілі на беразе. Пра карову быў артыкул у газеце «Ленінскі прызыў», што па беразе Дняпра ходзіць безнадзорная жывёліна. У нейкага мужчыны яна зжывала адзенне. За домам Спадабаевых быў дом рудой Алачкі. У іх было шмат коз. Наступны дом, згадваю як у сне. Там жылі ці то Бакуновічы, ці то Бакуневічы. Быў яшчэ дамок у глыбіні, ад якога на тэрыторыі радзільнага дома засталіся яблыні. Там жыла жанчына з сынам. Потым пусташ, потым барак, а стайня каля стадыёна была ў выглядзе руінаў. Коробка цагляная стаяла на схіле гары, дом Ральцевічу. Наступная частка Владимир Караткевич и «Черный опель». 27 кастрычніка 2020 года я вышла в Воршы на вуліцу імя Владимира Караткевича і спытала ў суседа Олега Соловьёва, ці бачу ён жывого Караткевича. А ён кажа, ён мяне на «Чорным опелі» катаў. На пачатку 60-х у гэтым доміку, дзе цяпер шырлячка, быў і ёсць гараж. А ў гаражы стаяў «Чорны опель». І ён, Караткевич, нармальны такі, показаў высокі рост. І мы набіваліся ў опель, як селядцы, дзеці і все вуліцы, дзеці з бараку, які стаялі на гары. І ён катаў нас тут каля дома, да вуліцы Леніна і па Марата. Заўсёды чыстава пячэннем, цукеркамі. А пасля Караткевич з'ехаў, і опель пастаяў яшчэ пару гадоў, і таксама знік. Олег своеасаблівы гісторык, ці міфатворца вуліцы Караткевіча Воршы. Гісторыя выглядае як казка Мара, як гарадская легенда. Гісторыя пра опель. Кажуць, што Караткевич не мог кіраваць аўто, хаця ў аповедзе гаворка вядзецца менавіта пра невялікую адлегласць перад домам на паўпустой вуліцы пачатку 60-х.
Але на гісторыю пра чорны опель у Владзіміра Караткевіча адгукнуўся Александр Куляев, які жыў у той час у Оршы і шмат ведае пра гісторыю штодзённасці горада. Пра чорны опель, сказаў Александр Куляев, магу дадаць наступнае. У Оршы сапраўды ў 48 годзе з'явіўся раскошны опель адмірал чорнага колеру. Аршанскі райком камсамола быў прызнаны лепшай арганізацыяй сярод камсамольскіх у рэспубліцы. Мой бацька быў у той час першым сакратаром гаркама камсамола і быў узнагароджаны ордэнам працоўнага чырвонага сцяга, а гаркам атрымаў чорнага опеля. Як звычайна ў той час аўто было з гісторыі. Казалі, што з гаража гуляе Таракуба. У 44-м на ім ездзіў, вазілі Панамарэнку, а потым перадалі сакратару ЦК ЛКСМБ, а ў 49-м годзе ў Оршу. Да пачатку 60-х гадоў аўтамабіль быў на балансе гаража гаркама партыі. Затым быў спісаны, яго выкупіў кіроўца, які жыў, дарэчы, у раёне Марата і, здаецца, даводзіўся Караткевічу нават сваякоў. Так што вельмі верагодна, што ён катаў і Караткевіча, і дзяцей. Потым машына змяніла некалькі ўладальнікаў. У канцы 70-х я купіў бацька маёй вучаніцы Валі Сапелевай. Там мотор стаяў ужо ад ГАЗ-53, іншая скрынка была, шумна, хуткасць максімальная 120, такі канец гістарычнай машыны. Моя мама, Ірына Безручка, якая ў 44-го года нараджэння і жыла на той жа вуліцы, якая цяпер мае імя Владзіміра Караткевіча, гаворыць, што гісторыя падобная на праўду. Пасля вайны ў Оршы было вельмі шмат трафейных машын, а на пачатку 60-х у горадзе стаялі ўжо рэшткі гэтых машын. Напрыклад, каля першай школы, дзе была аўташкола, стаяў кузаў трафейнай машыны. Дарэчы, падобная машына апісана ў рамане «Нельга забыць», ці Леаніды не вернуцца да зямлі. На машыне, падобнай на «Опель», галоўны герой разам з нявестай Алёнкай і сваяком палкоўнікам, які сядзіць на месцы кіроўца, трапляе ў смяротную аварыю на шашы каля моста праз раку Бобр. Наш сусед Олег Соловьёв жыве на вуліцы з пачатку 60-х. В той час якраз вуліцу перайменоўвалі ў чарговы раз. Замест вуліцы Варашылава она стала вуліцай касманаўтаў. Олег Соловьёв распавядае пра тое, як на пачатку 60-х дзеці з вуліцы хадзілі з Караткевічам глядзець на Дняпро. Это від аршанскай медытацыі. Олег Соловьёв кажа, што калі спускаліся з гары, то Караткевіч ішоў пасярэдзіне, а дзеці вакол яго ішлі натоўпам, як зайчыкі. Так і сказаў, як зайчыкі. Дзяцей на вуліцы было шмат, бо на гары стаяў барак, якога даўно няма, і там жыло шмат дзяцей. На бераг хадзілі і проста глядзець на Дняпро, і купацца. На беразе сядзелі на лодках, навязаных ля берага, глядзелі на ваду і на самалёты, якія ляцелі з Балбасава. А самалёты ляцелі так нізка, што быў бачны твар пілота. Купаліся каля камня. Это вялікі чырвоны валун, які памятае шмат пакаленняў аршанцаў, з верхам, які ўздымаецца над вадой, як панцыр чарапахі. Ныралі з камня. І Караткевіч казаў дзецям, каб далей за камень не заплывалі, а яшчэ сварыўся, калі бачыў, што дзеці кідаюць смецце на беразе, фанцікі ад цукерак і марозіва. З адхону на дняпроўскі лёд. У рамане «Нельга забыць» Владзімір Караткевіч з фотаграфічнай дакладнасцю адлюстроўваў рэаліі і рэльеф вуліцы касманаўтаў. Цяпер Караткевіча. Усё, што апісана ў рамане, захавалася. Галоўны герой Андрэй Грынкевіч прыязджае ў родны горад, каб взяць паузу ў складаных адносінах з жанчынай і паглыбіцца ў творчы працэс на тле трагічнага кахання. І вось фрагмент рамана «Нельга забыць» альбо «Леаніды не вернуцца да зямлі», які апісвае вуліцу і адхон Дняпра, і пераезд на лыжах з правага боку Дняпра на левы. Тут апісаны рэльеф вуліцы, якая збягае да самага Дняпра з гары. Уставаў 6 гадзін раніцы, калі ў гарадку гарэлі толькі рэдкія агні, і ранішні снег вішчэў пад лыжамі. З адхону да дняпроўскі лёд, потым на стромы адхон процілеглага берага. Праз 10 хвілін ужо не хочацца спаць, знікае некуды свінцовы цяжар стомы, лыжы бягуць па зарэчных палях, перасякаючы ваўчыныя сляды і хітрыя зайцавыя петлі. Вялікі круг на поўнай хуткасці, потым імпэтны, як падзенне палёт дном яра, мільгаюць хмызы над галавой, можна спыніцца і ўмыцца пякучай мяккай вадой з палонкі, але толькі на хвіліну, не больш.
Герой прыязджае ў Оршу, каб напісаць сцэнары, аповесць і п'есу, і ўсё гэта за 38 дзён. Яму спрыяюць моцная кава і лыжныя прабежкі на левым беразе Днепра. Сняданне з моцнай кавай, кафейнік на агні, вельмі салодкая вада яшчэ не пачынае кіпець, толькі драбнютныя бурбалкі ўзнікаюць на самых краях паверхні. Кава ў сталовай лыжцы з каптуром. Яна пахне так, што прачнуўся бы мёртвы. Дзе шклянкі вады, лыжка, другая, третья. З таго боку, дзе агонь большы, паверхня пачынае ўздымацца паўмесяцам, наплываць на астатнія, абы не перакіпела, хопіць. Адам Мальцес у кнізе «Жыццё і ўзнясенне Владимира Караткевича» згадвае, як сябры наведвалі 29 кастрычніка 83 года ўжо вельмі нездаровага пісьменніка. Было гэта ў тым самым доме на вуліцы Касманаўтаў. У 1983 годзе, 28 лютага, у адзін дзень памірае жонка Караткевича Валянціна і любімая цётка Евгенія, якая жыла ў Киеве. І ў стане нервовага зрыву Караткевич прыязджае ў Оршу. Адам Мальцес у кнізе «Жыццё і ўзнясенне Владимира Караткевича» згадвае: летам Владимиру Караткевичу крыху палепшала. Ён зноў стаў хвалявацца за лёс помнікаў архітэктуры, розных апальных асоб, некалькі разоў пазваніў з гэтай прычыны Кузьміну, які, наколькі магу меркаваць, з двух тагачасных размоў вельмі хваляваўся за здароўе пісьменніка і рабіў канкрэтныя захады, каб яго ўратаваць. Спробы часам нават адчайныя ўратаваць Валодзю ад дэпрэсіі рабілі і мы, ягоныя сябры. Але вынікі былі толькі часовыя. І тут Наталья Семёновна, сестра пісьменніка, рашыла, што яму трэба змяніць асяроддзе і паехаць у Оршу, дзе жыла яго пляменніца Ляля і яе муж Юра. На радзіме, здавалася, хворы павінен акрыяць. 29 кастрычніка разам з Нінай Владимировной Адамчык, Галінай Львовнай Кісілёвай, лекаркай з бальніцай і дачкой Натальі Семёновны Надзяй я наведаў Валодзю ў Оршы. Ён адчуваў сябе, як той сам казаў, 50 на 50. Лепш стаў есці, чытаў кнігі, апекаваўся катамі. Узрадаваўся нашаму прыезду, шкадаваў толькі, што пільныя справы перашкодзілі прыехаць Быкаву і Кісілю. Паказаў нам хату, у якой жыў па вуліцы Касманаўтаў 10. Яна была пабудаваная адразу ж пасля вайны з бярвення перавезенага з вёскі. Месца ж знаходжання бацькоўскай хаты акрэсліў вельмі прыблізна, там все змянілася. Разам мы выйшлі на бераг Дняпра, прыбранага ў асеннюю пазалоту дрэў. Але спусціцца па стромкім адхоне да самой ракі Валодзя ўжо не рашыўся. Адмаўлялі слухацца ногі. Назаўтра пазваніў Васіль Быкаў, распытваў пра стан здароўя Караткевіча. Казаў, што і сам з'ездзіць да яго пасля кастрычніцкіх свят, калі крыху вызваліцца. У снежні на зіму Владимир Караткевич вярнуўся ў Мінск. З кватэры амаль не выходзіў, з выдавецтвамі кантактаваўся па тэлефоне. Я некалькі разоў заходзіў да яго, каб угаварыць на курс лячэння, прапанаваным літоўскім медыкам Валдасам Банайцісам. Вуліца ў 2020 годзе. А вось і маё адчуванне вуліцы. 3 гадзіны ночы, калі прыязджаеш у Оршу, час дзіўнаваты. На вакзале каля абменніка можна пабачыць жанчыну па ваеннай форме з нашыўкамі сепаратысцкай ДНР, куды едуць, адкуль і навошта. Вандроўны мастак каля прыгарадных касаў малюе партрэты таксістаў за невялікія грошы. Горад спіць. Выходзіш з таксі, спускаешся па вуліцы Караткевіча да Дняпра з гары. У ліпах варушацца небачныя вялікія птушкі. Ведаю, што там жывуць сойкі і дзяця. І раптам адчуваеш рух паветра. Ляціць штосьці важкае і страшнае. Сама сава, вялікі пугач, ляціць над Дняпром. Ракой нізка-нізка, далятае да канца стадыёна, до таго месца, дзе калісь стаяла парашутная вышка, і паварочвае на цэнтр горада, як цяжкім бомбардавальнік. Парашутная вышка – яшчэ адно аршанскае месца, якое было адлюстравана ў рамане Владимира Караткевича «Нельга забыць, ці Леаніды не вернуцца да зямлі». Парашутная вышка стаяла за кінотэатрам «Перамога» і за стадыёнам на беразе Дняпра. Страшная жалезная гаргара, якую занядбалі адразу, як пабудавалі. Ржавыя пляцоўкі, металёвыя тросы, все это хісталася і пагрозліва рыпела, калі заходзіш нават на першую пляцоўку. Вышка цяпер не існуе. Парэзаная і здадзеная металалом, як і баржа з Дняпра.
А вось як яна выглядае ў рамане Владимира Караткевича. Імпэтная страла вышкі, узнесеная над затокай, над зеленаватым Дняпром, над дубамі, што шырока растрэслі на процілеглым баку свае зялёныя шапкі. На гэтай страле раптоўна з'явілася танюткая, таксама узнесеная ў неба дзявочая постаць, і гурт раптоўна сціхнуў у адным дыханні ад таго, што яна збіралася рабіць. Яна адарвалася ад апоры, зрабіла паўкола ў паветры, быццам бы яшчэ думала, дзе лепей, у ззяючым майскім небе ці ўжо ў таемных глыбінях вады, потым плаўна, з той лёгкасцю, якая прымушае людзей верыць у палёт, памкнулася ўніз. Рукі пластаўчыны крылы, прыгожы вывіхат ног, сімвал палёту. Дзяўчына ляцела над зямлёй. Вось такая праўда жыцця і праўда вымысла на вуліцы Караткевича, Бурш.